У Скідзелі пачалося актыўнае будаўніцтва шматпавярховага жылля. Толькі ў гэтым годзе ў новым мікрараёне былі закладзены адразу тры многакватэрныя дамы. Своеасаблівы будаўнічы бум стаў вынікам атрымання горадам статуса спадарожніка абласнога цэнтра. Плануецца, што за 10 год колькасць жыхароў гэтага населенага пункта павялічыцца з 10 до 17 тысяч чалавек. У перспектыве ў склад горада будуць уключаны адразу некалькі жылых мікрараёнаў. Так, да 2025 года толькі на адной вуліцы Леніна пабудуюць адразу 15 пяціпавярховых дамоў і дзіцячы садок на 190 месцаў. На кватэры ў абноўленым населеным пункце змогуць прэтэндаваць жыхары Скідзеля і Гродна. Адпаведна, атрымае далейшае развіццё транспартная інфраструктура. Горад-спадарожнік і абласны цэнтр звяжа хуткасная электрычка. Час, затрачаны на дарогу, не будзе перавышаць некалькі хвілін. З'явяцца і новыя працоўныя месцы. Тут плануюць стварыць філіал свабоднай эканамічнай зоны і перанесці некалькі гродзенскіх прадпрыемстваў на тэрыторыю Скідзеля. Адпаведнымі тэмпамі будзе развівацца і сацыяльная інфраструктура. В рамках программы начинается в этом году строительство двух домов, 50-квартирных и один 105-квартирный. Поэтому фундамент уже заложен, работы проводятся определенные. На следующий год порядка 100 квартир, опять же, разрабатывается документация проектно-сметная для того, чтобы начать строительство. Пока готовится проектная документация, в течение 3 лет начнется строительство одного детского сада. По завершению одного объекта будет переход на следующий объект в разных микрорайонах города.